гэтым тыднем бурная дыскусія разгарэлася вакол відэа ў тыктоку некага Максіма, які пераехаў з жахлівай Латвіі ў квітнеючую Беларусь і выхваляўся тым, што яму выдалі талон на 174 рублі. І ён атаварыў яго ў спецыяльнай прадуктовай краме і, маўляў, набраў на гэтыя 50 еўра прадуктаў, як у Латвіі, на 400. Наш Максім схлусіў. Бо калі мы скарыстаемся сервісам Numbeo, што збірае звесткі пра кошты ў розных краінах свету, то мы ўбачым, што кошт стандартнага, не мінімальнага пакету прадуктаў на месяц ацэньваецца ў Латвіі ў 237 еўра. А ў Беларусі ў 150 еўра. Гэты шчаслівец, які пераехаў з Латвіі ў Беларусь, чамусьці ўпарта маўчыць пра велічыню свайго заробку. Нагадаю, сёння сярэдні заробак чыстымі пасля падаткаў у Латвіі 1213 еўра на рукі. У Беларусі 550, або ў 2,5 раза менш. А можа лепш усё ж больш грошай і без вось такіх прадуктовых падачак.